Вітанкі. Що там? Пачаўся стрым, не? Пачаўся ці не пачаўся? Здаецца, пачаўся. Халера! Пачаўся, ды не той. Я ж забыўся змяніць усё. Ну ўсё, людзі да мяне мусіць не прыйдуць сёння. Таму што ў мяне тут пятніца чамусьці. Беларускі Silent Hill. 5 стрым. Мышапаўкі гуляюць. І тут така у нас Silent Hill 3. О! Сейф. Сёння мы не малюем. Выбачце, сёння у нас Silent Hill. Не арт, не анімацыі. Сёння у нас геймерскія выхадныя, як заўжды. Ну, змяніся, калі ласка, апісанне. Я ж цябе змяніў. Ну, калі ласачка. Нас тут Хізар чакае, яна ось хоча ўжо ісці далей. Яна хоча ісці далей, а замест гэтага я сяджу і займаюся з наладамі. Халер, крыўдня. І, дарэчы, на Твічы ёсць такая фішка. Часцей за ўсё, калі вось гэткі канфуз атрымліваецца, то у выніку неяк блытаюцца алгарытмы і ніхто ўрэшце на стрымы не прыходзіць нават. Так, ну але я бачу, што назва змянілася. Так. Будзем рады ўжо гэтаму. А што ў мінулы раз мы забыліся зрабіць, калі прыйшлі ось сюды? Тут упалі да халеры коробкі, і я гэтак абрадаваўся захоўванню, што не заўважыў, што тут ёсць яшчэ ключык. І гэты ключык гэта тое, што дазволіць нам не памерці пад цягніком. Вось, нарэшце. Зараз мы трошки тут пасоўкаемся, я ўспомню, як гэтым всім кіраваць. Паглядзім на гэтую прыгажосць, таму што на гэтую прыгажосць варта глядзець. Silent Hill намаляваны проста люта. Ну, дарэчы, гэты трусік нейкі зусім ужо малапаліганальны, асабліва ў параўнанні з галоўнай гераіняй. Але гэта лялька. Ёй можна. Гульня мега прыгожая, мега атмасферная. Просто шикарно. Так, все, мы взяли ключик. И теперь побежим всем тем же, литерально тем же маршрутом, тем же шляхом, але гэтым разом мы не помрем. Вот. Бежим. Не помираем. Вот. Воу.
Может, я не туды забег? Куды бегчы-то? А, отсюда мы вышли. А тут некий тупик. А куды бегчы? А, во. Ля, трохи панікі. В гэткі моманты гульня люта пужае, таму што ну кіраванне відавочна нязручнае, але яно у тым ліку і ў пэўным сэнсе зручнае. Яно дастаткова зручнае, каб гуляць, і пры гэтым дастаткова нязручнае, каб пужацца. Так, вось мы выключылі гэтую халеру, якая нас забівала. І зараз мы зноўку ідзем по гэтай чыгуначцы. Не падаем, калі ласка. А! Тю-тю-тю-тю-тю-тю. Ля, давайте пойдзем пешу, не будем бяжаць. Тут прыгожа, атмасферна. И падать не хочется. О. А, яно все одно уключилось. Мы ее выключили. Але цяпер яно, відаць, трохі пазней паехала, і мы паспяваем спрыгнуць. Во. Всё. I hired you to find the girl, and you performed serviceably. What is it now? You lied to me about Heather, lady. I don't like being used. Lie? What lie? That Heather was kidnapped from you. But it's true. She was originally one of us. That man, Harry Mason, stole her away and kept her hidden from us. Yeah, but she says she was happy. She was brainwashed by him, deceived, because her true self had not yet awoken. She carries God within her. But when Alessa, Mother of God, truly awakens, Yeah? What's gonna happen? she will usher in the eternal paradise. What kind of place is that? A place with no pain, no hunger, no sickness, no old age. There will be no greed or war, and all will live by God's grace alone. No this, no that, no nothing. A paradise? For castrated sheep, maybe. Sounds pretty boring. I pity you. You still don't understand. You're going to kill me? Is it really so easy for you? I've done it before. Then I truly do pity you. Ух ты.
Як же тут пригоженько. А який ембієнт, ви тільки послухайте. Гэта ж просто капцы. Паглядзіце на гэтыя сцены. Тут нібыта ўсё зроблена з іржы. Хе-хе-хе. Што мяне ўвогуле зараз бянтэжыць, это тое, што ў нас дагэтуль няма мапы. Без мапы яшчэ больш непакойна. Так. Эге. Відавочна, мы зайшлі у дом жудасцяў. Тутака, відавочна, нам трэ набыць білет і захавацца. Ну, куды ты там глядзіш? Можа, давай захаваемся? О. Эк. Так. Уваход у зманлівую хату. Ух-ух-ух. То бок гэта фэйкавыя хорары, у якіх Silent Hill завез сапраўдных хорараў. Welcome to the Borley Haunted Mansion. We're so glad you came. Please come inside and look around. When you feel you're ready, then go through the door. Мы заўсёды гатовыя, мы толькі што захаваліся. Help! Do you hear those voices? A family of 4 was sliced into bloody pieces in this room. Ah, the cries of the children. The murderer was caught. Do you know why he said he killed his family? Because I felt I had to! Anyway, I'm lying. It's all just a joke. I wanted to scare you, that's all. The truth is, only one person died. By suicide. Хе-хе. Гуляючи у Silent Hill, дуже просто адчуць усю моц зафіксаваных ракурсаў камеры. Столькі ўсяго цікава можна рабіць, і творцы Silent Hill гэта робяць. І гэта проста шыкоўна. Так, выход мы не пойдем. Ух. That's Danny. A quiet young man, but quite friendly as you can see. He was so eager to meet you. His hometown is New Orleans, but he came here after first losing his way. Oh, maybe you might know. Where is the path to heaven? Ось без зафіксаванага ракурсу камеры гэтая сцэнка, ну, ні халеры не спрацавала. This mansion is quite old, so please watch your step. Sometimes the floor suddenly gives way,
and beneath the floor, there's nothing. Ля, а що робить? Там шипи зверху. I'm so sorry. This place is just falling apart. Фух. The mechanism is broken, you see. It wasn't supposed to stop there, I assure you. There's the exit. I hope you enjoyed your tour. Please come back anytime. Or if you'd prefer, we could come and visit you instead. That was supposed to be the exit, but it seems that no one wants you to leave. Everyone really likes you. They want you to stay О, with them. а що це? I have to agree with them. А що це? Так, цікаво. Дуже цікаво. То бок, Welcome to the Borley Haunted Mansion. нам тепер наново слухаць усе гэтыя казкі. Help! Ну здаецца, не. Зачынена. Дэнні. That's Danny, a quiet young man. This mansion is quite old, so please watch. I'm so sorry. This place is just falling apart. The mechanism is broken, you see. It wasn't supposed to stop there, I assure you. There's the exit. I hope you enjoyed your tour. Please come back. That was supposed to be the exit, but it seems that no one wants you to leave. Не халера, як гэта його збегчы? Really likes you. Яно хуткае, що They піпец. want you to stay with them forever. I have to agree. Все? Скончилось? Здається, не скончилося, навошта я спинився. Ой-ой-ой-ой. Ай-яй-яй-яй. Ой-ой-ой. А тут уже вороги. Так, ну бегче ад ворогаў трошки прасцей, чым ад той халеры. Ля собаки. Ой-ой-ой. Так, а куди бегче? Мы кудысьці забеглі. Але мне тут не падабаецца. Ай, капцы, ай, капцы. Зараз, калі памрем, зноўку трэба будзе займацца той лухтой. Тут нібыта ціха. Ля напружана. Реклама нейкай камедыі. Так, я там хоць жывы? Ну, насамрэч, больш-менш жывы. Выкарыстаем адзін напойчык, таму што трошкі страшна. Дарэчы, рэсурсікі. Не халера, гэта ліхтарык. Ну навошта ты это... О! Опа! Гэта цікава. Чырвоны чаравічак. І я там бачу яшчэ нешта.
Добра, што ўсе гэтыя нейкія, здаецца, карысныя рэчы, яны не ў тых лакацыях, дзе ворагі. Таму што вось ад ворагаў ты бяжыш, і ў выніку згубіцца і не знайсці то, што трэба для праходжання, ну проста максімальна проста. Так, чаравічак мы забралі. Тут нейкая сцэна. Окей. А што далей? А дзе мне можна захавацца? Там у гэтым... Вось там, адкуль мы прыйшлі, там ворагі. Я не хачу туды вяртацца. Шо? Які конь? Гэта мусіць забыліся запікаць. Ну просто тут гэткія рэчы у менавіта гэткім перакладзе яны закрываюцца зорачкамі. Аднак гэта закрыта не было. Цікава. Дык а шо, бляха, вяртацца туды? Я не хачу. А шо у нас по набойчыкам? Магчыма, атрымаецца іх... Ну, шо ты робіш? Шо ты робіш? Ну, тут пусто. Тут ёсць. Ёсць 4 батарэі для электрашоку і пісталет, то бок на стрэльбу у нас нічога няма, акром адной абоймы, якая ўжо заражана. А на аўтамат увогуле нічога няма. Ну, бляха. Страшно? Складана? Паспрабуем. Так, гэта відавочна не шлях кудысьці. Адсюль мы прыйшлі. А тут нічога няма. Вяртаемся на пакойчык раней. Тут у нас, здаецца, былі сабакі. Хізер, дарэчы, кудысьці глядзіць. Ці не? Ці мне падалося? Тут нічога няма. Ракета качання. А як мы сюды патрапілі? Там было толькі 2 дзвяры. Так, ну я памятаю, што тут рабіць. Раптоўна. Мы з дапамогай гэтага атракцыёну зараз выламаем. Вось навошта ты гэтак робіш? Мы зараз выламаем калітку. То бок, адзін канец ланцуга прывязалі туды, другі да атракцыёну. Зараз ён пачне круціцца, накручваць.
и вырви тую калетку. Максімальна небяспечны план. І мушу заўважыць, што ось гэты ланцуг, ён да халеры доўгі і тоўсты. То бок гэтае ось усё яно мусіла важыць, ну, кілаграмаў 5 найменш. Так, больш нічога карыснага тут не ляжыць. Адчынена. Больш тут нічога карыснага няма. Там, хутчэй за ўсё, будуць ворагі. А, не. Douglas, You're late. are you hurt? I can't move my right leg. I think it's broken. I'll call an ambulance. What? I don't think one will come. Don't worry. I'm used to it. You... You old fool! Getting yourself hurt like that? Sorry. Why did you have to do that for me? What'll I do if you die? What'll we do if this god thing gets born? Come on. How powerful could a god from a dump like this be? I'm sure it'll be no big deal. Yeah, but anyway, something's gonna happen. Who knows? Maybe we'd all be better off if it did. But if this is how God of Mercy acts, I don't want to see any more of him. That's a pretty good reason to risk my life, don't you think? Plus, I'm just an old fool, right? You think you're Superman or something? You know, I always wanted to be him. Besides, Yeah. I want to help you out. You don't have to feel responsible. I know it's not your fault. You remind me of my son. You said nobody was going to cry for you. Dead people don't cry. Stupid kid got himself shot robbing a bank. But why? Maybe because his pop was a penniless good-for-nothing. Who knows? Anyway, now I guess I'll never find out. Sorry. I shouldn't have said you reminded me of a guy like you. Well, maybe if you had compared me to your daughter. Listen, I'll take care of the rest. You stay here and I'll be back when it's over. You'll be okay by yourself. Hey, no problem. Besides, my dad's not around anymore, so only I can do this. What are you doing? Maybe killing you here is the only way to end this nightmare. Yeah, you might be right.
Вітанкі врыск. Ля, глядзі, задавіла. Трусы знішчылі ўсё. Гэты вагончык здаецца даволі цяжкім. Што адбылося з кіроўцам? І халеры сабе. Так, але дзе мы? Што гэта за лакацыя, адкуль мы прыйшлі? І ці ёсць тут штосьці карыснае? Напрыклад, захоўванне. Я б не адмовіўся ад захоўвання. О. What is it? I just came by to make sure you were still alive. Sorry. I'd come with you if I wasn't hurt. Yeah, well, I guess that's the problem with older guys, huh? I'll handle things. You just rest. Don't die on me, okay? Канапу збіраў, кажаш? Ну, я працаваў... Вау. Цэлы год зборшчыкам мэблі, таму добра ведаю, як гэта стамляе. Тая яшчэ лухта. Ля, глядзі там. Жэўжыкі прыкручаныя мясныя. Ды гэта можна мне захоўванне? Мне ж страшна. Адсюль мы прыйшлі, калі не памыляюся. То бок нам сюды. 8 гадзін нармалёва. Такі сабе дасуг. Выходны дзень. Ага. Ага. Хе-хе, ну, бачиш, яно было таго варта. Так, гэтым паненкам, відавочна, трэ штосьці аставіць. У нас ёсць чаравічок для папялушкі. А для Беласнежкі у нас пакуль што нічога няма. Эць фотаздымкі. А, і вось нам паказваю, што трэба штосьці прынесці. Вось бачна на ценю чаравічок, а ў Беласнежкі штосьці ў руцэ. І гэта чагосьці зараз няма, і мы, адпаведна, будзем гэта шукаць. Ясне. Ну, у нас тут была яшчэ адна дзвер. Спадзяюся, там мы знойдзем штосьці для другой пані. О, захоўванне, божачкі! Адразу захаваемся, ўсё астатняе потым. Так. Шо у нас тут така? А, галаву куклы. Ну, магчыма, гэта тое, што нам трэба. Таму што, ну, фактычна тут больш нічога і няма. Дзіўна толькі, што нам гэта дасталася гэтак проста.
Глядзіце, мы знайшлі нататачкі, якія вёў наш гэты дэтэктыў. Кліент Клаўдзія Вульф. Запыт, пошук Алесы Гілеспі. Гэта старое імя Хізер. Да перараджэння. Не кантактаваць з паліцыяй, месцазнаходжанне невядома. Артыкул з часопісу «Стары Сайлент Хіл». Алеса Гілеспі, 7 гадоў, памерла пры пажары. Сучасныя падзеі, падрабен дослед, прыярытэт нізкі. Выкарыстоўваюць псеўданім Хізер. Суседзі не ведаюць сапраўднае імя. Яна нешта хавае. Запісная кніжка Дугласа. Ну так, гэта яго нататы. Нататнік. Всё, тут больш нічога няма. Так, ну з гэтым разабраліся. Зараз мусіць штосьці адбыцца. Вам, пані, мы пакладзем. Ой, гэта. У сэнсе. Ось. О. Всё? Ці я штосьці наблытаў? Да не, нібыта ўсё. Усё як трэба. Я просто думаў, да нас сюды штосьці прыедзе, а тут просто адчынілася дзверь. Так. Глядзім наўкол, можа знойдзем што карыснае. Там не ведаю, якія-небудзь. Ах, этот смок, халера. Я нават не заўважыў. Ля, сапраўды смок. Мне б якія-небудзь набойчыкі. Таму што з набойчыкамі у нас неяк усё дужа так сабе. Вау-вау-вау. І мы зноўку патрапілі да ворагаў, якіх нават не бачылі. Бяжым. Не сюды, відавочна. Ау! Ау! Халера. Ухіляемся, ні халеры не бачым, але кудысьці праходзім, нібыта. Праціснуліся. Бяжым, гэта дзвер? Гэта дзвер. Але тут... тут нет. Няма ворагаў. Пакуль што не чутна, то бок. Магчыма, яны проста трошкі далей. Аптечка. Нічога цікавага. І ні халеры не бачна. Ну чаму так? Вось менавіта ў гэткіх момантах мне б хацелася бачыць, куды я іду. Асабліва з улікам таго, што тут ёсць вось гэткія месцы, куды можна проста ўваліцца і загінуць. Опа. Опа.
яны з мяса і яны дыхаюць. О, нататачка. Гэта адзіны конь, які не рухаецца, мо таму, што ён паранены ў галаву. Во. Калі 13 звярнуцца 4 разы, ты памрэш ад іхняга прахлёну? Эу, пачакай. Іх забіваць трэба, халера. Я тут хаджу, насалоджваюся жыццём. О, режется. Это помер. Это помер. Это помер. Ну, колеласочка, кирование. Помер. Ну, нарешті. Да что ж ты будешь робить? Рэш. Ёсть. Рэш. Ёсть. Это уже забиты. Да, чему ж ты не трапляешь? Хутенько, хутенько. Есть. В сенсі. Чому нічого не здарилося? Штосьці здарылася. Божечки. Так, это босс. Віншую, шановне господарство. Ауч.
Так, гэта відавочна яшчэ не халерні канец. Гэты босс выглядае літаральна як нашая Хізер. Ох. Ля, у ее стрельба. Давай лупи хуткими. Яна все блокує. Ау. Ёй прошло, и мне прошло. Ауч. Яна літаральна гэткая ж хуткая, як я. На тобі, катаний по горбу. Ауч. Так, тільки б зараз не загинуть. Хух. А мы, до речі, амаль что загинули. Валера. Ауч. Яна намагалася збегчы, мы яе трошки подловили и трошки порезали. О! Гэтую стадию пробили. Глядите, какие коники пришпильные. О, хуеє труба. Ауч. И она теперь бегает. Ля-ля-ля, як неприємно. Чекайте. Мы знову трошки пошкодилися. Хила камаль, что не засталося. Може взять яку іншу зброю. Інша зброя нам ще спотребиться. Это версия силы. Ну так. До версии силы. Ой-ой, разминулись трошки. Где она там? В сенсі? А яно гэтак працуе? Можна адбіваць кулі? Коли так, то я витратив зараз до халери набойчиков у пустечу. Окей. Ну так. Приблизно 20 набоев витратив просто у нікуди. Поспробуем что? Поспробуем... Спробуем перебивать тым же. Легко выкарыстоўваць і доўгае.
А, яна лёгкая, і праз гэта яна не збівае... О, дарэчы. Пабілі. І ХП амаль што няма. Скарыстаем ампулу. Ой. В сенсе. Рыцар джедай не мае эмоцый супраць. Супраць УЗІ. Я нават не бачу ні халеры. Конік. Даганяй. Таму што калі раптам будзе УЗІ, то гэта будзе максімальна дрэнна. Конік. Ты, вядома, прышпільна дрыгаешся, але ты гэтак перашкаджаеш. Шо па ХП? ХП амаль няма. Апошняя аптэчка пайшла. Ой, нарэшце. І цяпер яна не знікла. Ага, гэтая халера ўся спынілася. І у нас тут нейкі надпіс. Будзе лепш памерці для сябе пасля ўсяго таго, што было, баяцца бессэнсоўна. Дзякую, перамаглі нейкім чынам. Выключна выпадкова. Вытраціўшы ў пустэчу набойчыкаў шмат. Літаральна шмат. Гэта і дзіця, гэты дэман. Калі я думаю аб вечным болі, то ў галаве адразу ўзнікае карціна яе нараджэння. Я вырашыў замест пакуты і жорсткасці, якія я вынесла ў тым пакоі, я жадаю ўзнагароду ў выглядзе мякчэйшай і мірнай смерці сябе. Чаму жа я супраціўлюся? Я ніколі не думала, што я гэткая дурніца. Алесса. Карацей, мы сустрэліся з альтэрнатыўнай версіяй сябе, якая добра памятае боль, якая жыла ўвесь час у гэтым болю і намагалася нас пазбавіць. Але мы супраціўляліся. Божачкі, як усё чаўкае. Так. О, яшчэ нататачка. Заплямленыя злом гэтага свету, мы трымаем наш смутак у нас саміх. Толькі вы можаце выгаіць нас ад гэтых ран. Што раніцы, што поўдзень, што ўвечары, што ноч, мы завем ваше імя і молімся на працягу дня ў гонар цудоўнага паходжання. Віншую вас не толькі з тым, што мы забілі боса, мы яшчэ і перайшлі ў новую лакацыю. Гэта ўжо не парк, гэта ўжо цэрква. Я аддам вам сваё вольнае цела і несмяротную душу.
Усё роўна, якая цемра абрынецца на мяне. Галоўнае, што я буду з вамі. Як доказ вашага цудоўнага моцу, правядзіце нашы душы на дарогу да рая, Божа. Божа, адратуй нас сваёй спагадай. Божа, благослови нашыя душы. Божа, зрабі нас багатымі. Божашкі, якое манументальнае. Нешта напісана на дзвярах. Гэтыя дзверы з'яўляюцца дарогай у рай. Абхапіце грудзі святой маці, пытайце прабачэння вашых грахоў, і векавечны спакой можа быць ужо вашым. How did you get here? It was Vincent, wasn't it? He led you here. When will he cease his meddling? But it's just as well. Luring you here also serves my purposes. Checkmate. Not yet. The time is not yet at hand. The time when all will be forgiven their sins. When the paradise we have long dreamed for will arrive. After the judgment and atonement, an eternity of bliss. Oh, Alessa, the world you wanted is nearly here. That's not what I want. Not you. Alessa, your true self. But I am Alessa. My little Claudia, my dear sweet sister. Alessa, is it you? Oh, how I've missed you. I don't need another world. It's fine the way it is. But you said it yourself. The world must first be cleansed with fire. But that's not what I want now. Alessa, don't you want happiness? Have you become blind to all the hopeless suffering in the world? We all need God's salvation. Listen, suffering is a fact of life. Either you learn how to deal with that or you go under. You can stay in your own little dream world, but you can't keep hurting other people. Besides, I'll never forgive you for hurting my father. I wish only for the salvation of mankind. But for that to happen, the world must first be remade. And for that, we need God. You self-righteous witch! No one asked you to help! God is growing within you. You despise me, don't you? You're damned right I do! That's good. Ёсць імавернасць, што сёння мы фіналізіруем гульню. Таму што гэта апошняя лакацыя. Яна, калі мне памяць не хлусіць, то яна велічэзная, але гэта апошняя лакацыя. І гэта канец гэтай гісторыі. Тут шмат чаго
што тычыцца культу Сайлент-хілаўскага. Усялякія падрабязнасці усялякіх нашых жудасцяў, якія мы сустракалі на шляху. І нам канчаткова распавялі пра логіку нашай сястры. Не, ну, в нейкім сэнсе гэта лагічна, то бок, калі выпаліць усё полымем, то сапраўды ніхто не будзе пакутаваць. Але гэта трошкі складаней працуе. О, картка Таро. І захоўванне. Захоўванне — это дужа добра. Захавайся, калі ласка. Дзякую. Паварушым вачыма, каб лепей бачыць апошнюю лакацыю, якая зараз будзе максімальна ў сэрцайка. Таму што апошняя лакацыя — это літаральна апошняя лакацыя, яна люта прыгожая. Так, вось там я бачу дзвер. Ох уж гэтыя ракурсы. Нарэшце мапа. А я нагадаю, ось нават нягледзячы на тое, што мапа выглядае ось так, то бок дзіцячыя замалёўкі, гэта лепш, чым было у парку, таму што ў парку у нас мапы ўвогуле не было. І калі мы ў каналізацыі былі, у нас таксама не было мапы. І гэта было непрыемна. Так. Але ж дзе мы? Мапа царквы. Яна намалёвана у выглядзе дзіцячых замалёвак. Чаму? Таму што гэтую мапу малявала сама Алеса у той час, калі была дзіцём. Дарэчы, тут, калі не памыляюся, ёсць пэўны прышпіл. God, please forgive me. I know I'll be put to death for the sins I've committed. And I'll go to my death gladly and with a peaceful heart. But please, grant me just a small piece of your everlasting mercy. Let me see my child once within your golden gates. Deliver me not to hell, but to purgatory. Allow me to atone for my sins there. I'll stand within the very flames of redemption, no matter how they burn me. Forgive me for my wicked act of revenge. And deliver the soul of my poor murdered daughter. Please, also care for the soul of the girl whose life I have taken. God, I am a child, trembling with fear as I stare at death. Soothe my tortured soul with your infinite mercy. Please, forgive me.
Я не памятаю дакладна, як тое трактавалася даследчыкамі да халеры і лору Сайлент Хілу, але мне здаецца лагічна, ну гэта хутчэй за ўсё маці Хізер, сапраўдная маці. Ну няхай будзе прабачаем цябе. I forgive you. Thank you, Lord. Гэта моцна ўплывае на канцоўку, але вядома толькі пры другім праходжанні, якое ёсць імавернасць, што пачнецца ўжо заўтра. А сюды можна зайсці? Так, пакуль што цэрква выглядае максімальна проста. Ну, там, вядома, вось нейкія нябожчыкі ляжаць пад акрываўленай коўдрай. Матка боская. А можна мне да хаты? У нас у руках, здаецца, так, пісталет. Замест яго мы возьмем катану. Мы просто непадалёк ад захоўвання. Можна паспрабаваць гэтага жэўжыка забіць. Але ж вы паглядзіце, якое асвятленне. Оу. А я сюды хацеў? Не тое каб, там мы яшчэ адну дзвер не праверылі. У гэтага нябожчыка нічога няма. О! У сэнсе! Я думаў, гэта проста нейкі трупак ляжыць, а гэта вораг. І мы яго абудзілі. Зачынена, окей. Усё ж такі трэба вяртацца туды. Я спадзяюся, ён не будзе за намі бегчы, і ён там зараз ляжа і будзе сабе ляжаць. Ля, я лёг літаральна на праходзе. Капцы. А, дарэчы, чаму ліхтарык не свеціць? Вось гэтак прасцей трошкі. Ауч! Вось гэты удар з развароту. Ауч! Бій його. Ау.
Я нават не намагаюся рабіць блокі. Гэта, мабыць, дарма. Все, мы ее добили. Колькі у нас хп засталося? Пасля 2 удараў у нас засталося ўсяго нічога. І у нас, дарэчы, нічога няма, кром 2 ампул. Не той, каб добрая сітуацыя. Шо, яшчэ адзін? Да вы здзекуецеся. А шо робіцца? Чаму перад вачыма плыве? Вау! А гэта ўсё яшчэ захоўванне? Так, захоўванне. Ну, калі так, то захаваемся. І паглядзім, што тут яшчэ ёсць. Святая Дженніфер. Святая Алеса. На гэтым малюнку я трымаю дзіцяці. І я дзіцяці, якое трымаюць. Не толькі проста быць у гэтым кульце, так. Ніхалас. Цудоўныя рукі, Божы доктар. Так, гэта добра. А гэта ці не ліфт часам? Не? Складана. Так, ну ідзем. Як робіцца на shift? На shift робіцца блок. Зараз паспрабуем змагацца з тым яшчэ аднім. Ось які там дрыхнець. Алло. Не паспеў зрабіць блок. Ногой яго, ногой. Ось так. І не падымайся, халера падняўся. Ну, гэтага трошки хутчэй. Адбуцкалі. Фух. І у нас тут яшчэ 2 дзвяры. Зламана. Не зламана. Ліхтарык. І штосьці тут мы бачым. Што мы там бачым? Кулі. Файлы з інфармацыяй. Яшчэ кулі. Добра. І нейкая касета. Касета. Нейкія паперкі ў файле. Мне адчуванне, што гэта рукапісная копія нейкай кнігі. Прадстаўляе божаство, паказанае як арэол сонца. У геральдыцы сімвалізуе рэлігійную групу. 2 вонкавыя круга дабрачыннасці і ўваскрасенне. 3 ўнутраныя круга паданне, мінулае і будучыня.
звычайна афарбаваны ў чырвоны, выпадкова трапляюцца сонца і іншыя колеры, чорны і іншыя колеры. Але сіні пазначае праклён Бога і як следства забаронены. Гэта апісанне гэтага сімвала, на якім мы захоўваемся заўжды. Сіні значыць праклён. Зразумеў, але не зразумеў, куды ісці далей. Мы былі ось тут, ось тут, ось тут. З церквы яшчэ нейкія ёсць дзверы. Зараз мы паспрабуем туды вярнуцца, аббяжаўшы гэтага жэўжыка яшчэ раз. Воу-воу-воу. І паспрабуем тыркнуцца ў іншае месцы. Можна ж захавацца, мы там забілі плотнага жэўжыка. Так. Сімвал не сіні, то бок не праклён. Капліца, званіца. Ось той пакойчык, дзе мы былі, гэта званіца. Цікава, цікава. Тутака у нас яшчэ дзверы. Вось сюдой мы прыйшлі. Хізер кажа, што няма сэнсу туды вяртацца. Гэтыя дзверы зачыненыя. І гэтыя зачыненыя. Окей. Вось цяпер мы афіцыйна патыркаліся ўсюды. Давайте глядзець на мапу. Адтуль прыйшлі, там зачынена. Там нічога няма. Ёсць адныя дзверы, якія не заваленыя, не заблакаваныя, а менавіта зачыненыя. То бок іх можна адчыніць нейкім чынам. Вось гэтыя, якія тут унізе, праваруч. Але як іх адчыніць? Вось гэтыя дзверы. Зачынена. Такі даволі моцны замок, а ключу мы аніякіх не падбіралі, калі не памыляюся. Нічога гэткага... у нас ёсць касета. Мы швэндаючыся тут знайшлі касету. А як яе можна выкарыстаць? Дзе? Я нешта не памятаю, каб дзесьці штосьці было. Каб можна было яе скарыстаць. Можа тут што ёсць? Ды не. І тут таксама нічога няма. І тут таксама толькі кніжкі. Тут зачынена, а тут у нас шлях да званіцы. Тут нехта плача. Але туды, дзе хтосьці плача, мы прайсці не можам. То бок, відавочна, трэба штосьці зрабіць тутака. У нас перад вачамі плыве. Не. Мо трэба неяк скарыстацца ланцужкамі вось гэтымі.
Ды не. Захоўвацца зараз няма сэнсу, мы толькі захаваліся. А што рабіць-то? Дзесьці штосьці мы відавочна не падабралі. Ага. Дзе там у нас дзверы? То бок у гэтым калідорчыку. Вось гэтая карціна, яна сапраўды. Здаецца, ёсць нешта ззаду гэтай выявы. Ля, гэта дзвер. Зноўку гэтыя жэўжыкі, якія пад спадніцу лезуць. У, халера. Непрыемна. Непрыемна і сыкатна. А яшчэ тут бездань. А гэта хто? Гэта нейкія новыя ці што, ці як? Да хтосьці нейкі гуманоідны. Ля, вы паглядзіце, колькі дзвярэй. То бок гэта гуманоіда абавязкова трэба забіць. Таму што швэндацца па гэтаму калідору нам трэба будзе доўга. Ауч! Не халеры ён нас урбануў. Ауч! Як ён балюча б'е. Мы там жывыя? Ну, трошкі жывыя, але толькі трошкі. А у нас было поўнае ХП, нагадаю. Ох, і цяжка будзе, ох, буду перагульваць. О! Кніга пра карткі Таро. Гэта нам дакладна спатрэбіцца, таму што ў нас наперадзе галаваломка з картамі Таро. Мы ўжо падабралі адну. Так. Таро было заснавана на 22 габрэях і кажуць, што яны падаюць цэлы мір. Кожная карта ад 0 до 21 мае пэўнае значэнне. Чытаючы гэтыя карты, можна прадбачыць будучыню. Напрыклад, першая картка чараўнік ёсць стварэнне, мудрасць, пачатак або знішчэнне і махлярства. Другая картка, высокая жрыца, пазначае інтуіцыю, гармонію, веру або дагматызм і фанаберыстасць. Паводле некаторых крыніц, Гарднер стварыў больш 22 карт. Гарднераўскія карткі не існуюць сёння, згадана толькі ў літаратуры. Яно кажа, што гэтыя дадатковыя карты былі заснаваны на апошніх габрэях і пазначалі іншае, трансцэндэнтнае існаванне, тыя Божае.
Э. Тут така у нас... А, вось яшчэ одна картка, дарэчы. Месяц. Hiya, Heather. You show up everywhere, don't you? You make me sound like some kind of unwanted pest. Well, who are you anyway? Haven't you realized that yet? Yeah, you're on Claudia's side. I told you not to put me in the same category as that mad woman. Well, you're pretty loony yourself. It's true. We believe in the same God. But I'm quite sane. So why did you help me out then? Was that also part of trying to resurrect God? It's not uncommon for people to worship the same God and still disagree. God? Are you sure you don't mean devil? Whichever you like. The point is that now I really am on your side. I don't want God to be born. Wouldn't be convenient. Much too unpredictable. So you've been using me to stop Claudia, is that it? Do your own dirty work. My dirty work? I think we both had our own interests in mind. You hate her too, don't you? You're the only one who can get it done. I don't have powers like you two. Besides, I always hated getting all hot, sweaty. Oh, really? I'm just looking out for myself. Everyone does it. Huh. Don't stand there looking so smug. You're the worst person in this room. You come here and enjoy spilling their blood. And listening to them cry out. You feel excited when you step on them and snuff out their lives. Are you talking about the monsters? Monsters? They look like monsters to you? Oh no. Don't worry. It's just a joke. By the way, I forgot to ask you. Did you get the Seal of Metatron? What's that? You don't have it? Leonard was carrying it. You mean this thing? Yes, that's it. As long as we have that, we're fine. Here, take this. Кніга законы іншасвету. Якое тут усё складанае і незразумелае, божачкі. Яшчэ нам працягвае рабіцца горш. Маўклівы груд, то бок Silent Hill, старажытныя багі даследавання іх этымалогіі і эвалюцыі. Што за лухта?
Няма рэлігіі, якая засталася б нязменнай з моманту яе стварэння. І наша не выключэнне. Калі рэлігія запала ў рукі імігрантаў, яна апынулася пад глыбокім уплывам уласных перакананняў хрысціянства. Напрыклад, традыцыйныя прадстаўнікі нашых багоў былі пераназваныя на хрысціянскі манер. Так пачалі з'яўляцца агульныя характэрныя рысы. Ёсць таксама, напрыклад, галоўнае баство, стваральнік рая, або божы, змей і трыснёгі, дубліруючае імя дэмана. Вядома, гэта не было зроблена вернікамі, гэта было зроблена іх апанентамі. Мы працягваем адшукваць усялякія цікавосткі наконт мясцовага культу. Але а ці ёсць у гэтым пакойчыку які-небудзь, напрыклад, магнітафон? Кніжкі і больш нічога. Нават захоўвання няма. Ну так бок мы мусім ісці сюды. Мы ўсё паглядзелі. Нібыта ўсё. Гэта забіты жэўжык. Гэтыя дзверы мы не мацалі, але яны таксама зачыненыя. А гэта ў нас ліфт. Колькі дзвярэй. Капцы. О, божачкі, вы паглядзіце на гэта. Гэта ж сапраўднае пекла. Які сапраўды гарачы агонь. Гэта ж капец. І яшчэ больш дзвярэй. Ну, тыповы Silent Hill. Шо тут робіцца? Дзверы адчыненыя. Яно вызнана мёртвым. Геніяльна. А вось набойчыкі гэта добра. Можа яшчэ што карыснае ёсць? Сярод трупакоў. Не, здаецца, больш няма. Колькі ў нас цяпер набойчыкаў? Ну, 3 абоймы, карацей. Няшмат насамрэч. Няшмат. Ля, які ракурс. Якой пакойчык. Дзённік чытаем. Тут напісана, што гэта дзённік таты, чаму ён знаходзіцца тут. Я часам сам для сябе звяртаю ўвагу на паходжанне дзяўчыны, як рэінкарнацыі Алессы. Я не турбуюся пра гэта. Гэта ўсё даравальна. Ты была не любарай, Шэрыл, альбо Алесса, не мае сэнсу. Гэта мне было ўсё роўна на то, што хтосьці тамака прыдумаў для яе нейкія рэінкарнацыі. Гэтая дзяўчынка — мой скарб. Але імя гэтае памылковае. Я прыдумаў яго для замены маёй страчанай Шэрыл. Калі яна пазнае праўду, ці будзе яна адчуваць сябе непатрэбнай? Мяне вельмі турбуе гэта. Дзякуй, тата. Я па-сапраўднаму Алесса. Так, там яшчэ нейкая дзвер ёсць. Тут больш нічога няма. Нібыта няма. Ну, зламана.
Мне это там, ведаеце, захоўванне бы. Вось гэта не штосьці карыснае. А, это батарэйкі для электрашоку. Ну і гэта лагічна, у пакойчыку, дзе які выглядае нібыта каб цябе. Гэтыя жэўжыкі небяспечныя. Што з імі рабіць, я шчыра кажучы не ведаю, таму што яны міма іх нават не прабегчы, таму што яны рэжуць дужа-дужа хутка. Зараз паспрабую яго прапусціць і проста прабегчы. А! Тут яшчэ адзін. Бляха. Ось гэта быў скрымер. Ось гэты, я разумею, скрымер. Нам нават пахіліцца няма чым. У нас засталася апошняя ампула і ўсё на гэтым. Капец. Я думаў, што абхітрыў яго, а выявілася наадварот. Зачынена. І галава едзе. Так. Сюды мы вернемся пазней. Зачынена. Окей, вернемся зараз. Що там у нас? Доўгі калідор і 3 дзвяры. Гэта будзе непрыемна. Ёсць неблагая імавернасць, што нас там заб'юць. Зламана. Бежим, бежим, бежим. Зламана. Бежим, бежим, бежим. О! Нейкім цудам паспеў. Матка боска. Не, ну вы паглядзіце, як яно гарыць. Божачкі, што яно там робіць? Шо гэта пра... Ён яго ўмачае у полымя, ці што гэта? Ці што ён робіць? А, дарэчы, дзверы. І там былі таксама дзверы. Вяртаемся. Я заглядзеўся на прыгажосць і трохі страціў уважлівасць. Воу-воу-воу. Так, там былі якія яшчэ дзверы? Так, там былі дзверы. Магчыма, варта зараз вярнуцца іх абследаваць. Таму што вось гэты калідорчык, ён выглядае нібыта шлях да чагосьці значнага. Ідзіце ў сраку, хлопцы. О, ой, захоўванні, божачкі. Яно было того варта. Не дарма вярнуліся. Захована.
І що у нас тут яшчэ ёсць? Я бачу ключик. Я бачу шмат матылёў. Гэта можна пачытаць. Ага. Альбом для малявання. Малюнак таты. Сапраўды жудасная праца. Ну чаму? Ён падобны. Але што яно робіць тут? Таму што гэта пакойчык Алесы. Дзверы, вядома, трашчаць, але яны варта дужыя. Сакрэт схаваны ад вашага погляду. Вы падумаеце, што там за дзвярыма? Вам трэба 5 чарадзейных картак, калі вы жадаеце ведаць. Што рабіць за тым, з гэтымі карткамі? Я скажу вам прама, і гэтае і не будуць вяліцца гэтак жа доўга, калі вы кажаце, калі ласка. Зараз першая рэч, якую вы павінны ведаць. То, што павінна быць у кожным вочку. Але гэта нават не палова загадкі. Першыя 3 будзе вельмі цяжка размясціць. Ну, вядома, пачынаць заўсёды цяжка. Уверх галавой чалавек пад зямлёй. Справа ад яго, злева ад яго нікога. Пакіньце яго ў спакоі, яго слёзы занадта блакітныя. Месяц над небам, поўны або палавіністы, ён высока. Мігатлівае святло, падобна кароне, у галаве блазана вар'ята. Ваша превосходительство молится Богу вышэй. Вы думаеце, што зможаце распавесці мне чаму? Вы заўсёды глядзіце ўверх на начное неба. Што ў вас ёсць зараз? Вы не забыліся? Адна кропка апоры, не адпускайце яе. І зараз апошняе, пакуль вы не атрымалі кухталя. Яшчэ адзін намёк, каб дапамагчы вам утрымацца на дарожцы. Страшная і ненавісная рэч уначы. Лепш будзь акуратная. На іншае ты не маеш права. Зверні налева, і ты ўбачыш гэта. Так ты адкрыла дзверы. Я проста жадаю пазнаць, што там. Думаць, што там пуста, неапраўдная рызыка. Забудзься пра гэта. Проста застанься і пагуляй са мной. Інакш я буду адна цэлы дзень. Капец загадка. А вось, дарэчы, дзверы. Пакуль што мы іх адчыніць, вядома, не можам, таму што ў нас пакуль што толькі 2 карты таро. О! Сукенка Алесы. Тая самая, якую, дарэчы, добра паказалі у фільме. На падлозе малюначак нейкага да халеры дэмана, дарэчы. Во-во, можна заўважыць. Жосць. Што ў нас тут? Нататнік. Нешта напісана звонку. Яна за гэтымі дзвярыма, і я не ведаю чаму, проста адчуваю. Але яна тамака не адна. Я адчуваю, што тамака ёсць нешта вельмі небяспечнае. Гэта нешта нават выклікае агіду. Або гэта тое, што яны клічуць Богам. І ўсё ж я адкрыю дзверы. Досуць гэтай дзіцячай балбатні. Я не Бог, але я жадаю выратаваць яе. Не іх. Тып напісання падобны на бацькаўскі. Дарэчы, гэта ж халера, гэта адсылка. Таму што захоўванні у першым Silent Hill'е былі на нататніках. І гэта літаральна захоўванні з першага Silent Hill'у. Тут захоўваўся гэты Мейсон, наш тата, перад тым, як пайсці вызваляць Алесу. Ну, тады яшчэ Шэрыл. Капец адсылкі.
Так, мы тут шмат чаго пачыталі, давайте перазахаваемся. Але ж шыкоўна зроблена. Так, нам сюды. Міма гэтых жэўжыкаў. І ў гэты калідорчык. Тут мы яшчэ не былі. Капцы. Окей. Да пабачэння. Зачынена. То бок фактычна гэта тупік. Выдатна. Схадзілі, паглядзелі. Спадабалася. Куды далей? Магчыма, там праз нейкі час штосьці адкрыецца, але зараз там ні халеры няма. І зараз нам трэба будзе міма тых жэўжыкаў праскочыць вось па гэтаму непрыемнаму калідорчыку туды і на ліфт. Спадзяючыся, што гэты ліфт нас прывязе кудысьці, дзе мы яшчэ не былі. Ва! Во-во-во! Бежи, бежи, бежи! Да не-не-не, бежи! Разворачивайся и бежи! Холера! Бежи, калі ласка! Боже, як гэта цяжка! Не-не-не-не-не! Які ж яны жвавыя! Ух, паспеў. Але ХП у нас зараз пакуль што ёсць. Трошкі ёсць, але гэтага літаральна на 2-3 удары. А, ён нас павёз наверх. То бок у нас ёсць толькі 2 паверхі. Правильно? Ну так. Ох. Но тут мы паглядзелі ўсё, што маглі. Тыркнуліся ва ўсе дзверы. Нам трэба яшчэ неяк дзесьці сабраць яшчэ 3 карткі. А, у нас же, дарэчы, так, у нас цяпер ёсць медны ключ. І я вось толькі што зазірнуў у падказкі, і мы дзесьці прасахацілі одну картку. Пасля сустрэчы з Вінсентам, то бок гэта на гэтым паверсе. Ці у нас была бібліятэка? Вось у нас бібліятэка.
максімальна уважліва ўсё мацаць. Так, дзе ў нас была зачыненая дзверь? А, вунь там. На паверх тое, што вось гэты папярэдні, мы яшчэ вернемся дакладна, таму што там знаходзіцца дзвер, у якую трэба будзе пхаць гэтыя карткі. Адпаведна, нічога дрэннага, што мы нешта прапусцілі, няма. Ля, там нешта варушыцца. Леваруч шосці варушыцца. Уху. Непрыемна. Так, тут мы забівалі гэтых жэўжыкаў. Ідзем сюды. Тут у нас жэўжык не забіты. О, што робіцца? Матка боска, што гэта? Чаму ўсё рэзка стала горш? Капцы. Так, наперадзе дакладна вораг. А мы не захоўваліся. Божачкі. Вы толькі на гэта паглядзіце. Все светится, все палая. А у церкви все норм. Так, заховаемся хутенько, потому что страшно. Вітанки, норм. Так. Покой Олесы заховались, шпиталь. Каментары ў чаце адсутнічаюць, таму што ўсім страшна. У нас апошняя лакацыя, ужо хутка фінал гісторыі, адпаведна, да халеры небяспечна ўсё. Так, што ў нас у руках? У нас пісталет, здаецца. У нас ХП няма ні халеры. А, у нас нават не пісталет, у нас электрашок. Паспрабуем взяць ўсё ж такі катану. Але гэтыя жэўжыкі, ну піпец, якія жвавыя і небяспечныя. А ў нас яшчэ і перад вачыма ўсё плыве. А, ён там за стенкай поўзае. Ну, няхай сабе поўзае. А вось гэтага абысці не атрымаецца. Добра, што я захаваўся. А, там пазаду яшчэ. Да ты падохнеш ужо ці не? Нейкім чынам атрымалася іх забіць. Пры тым, што гэта была максімальная падстава. Вось гэты жэўжык мусіў падбегчы і зарэзаць мяне, пакуль я б'юся з буйным. І гэта амаль што атрымалася. Апошняя аптэчка. Все, аптэчак няма увогуле. Просто няма. А,
І мы там дзвер, дарэчы, прапусцілі. Вось. Гэта ў нас школьны клас? Ну так. Ідзі дадому, здохні, выкрадательніца. Гэта парта Алессы. Мая парта. То бок у іх адукацыя таксама была царкоўная. Не халеры сабе. Перад вачыма плыве дзённік. Гэтую дзяўчыну клічуць Алесса. Яна вучыцца ў маім класе. Калі у вас добрая памяць, вы зможаце яе ўспомніць. Мае вучні завуць яе, цытую, ведзьмаю. Найбольш верагодна, што яе маці марнатравіць яе. Я ніколі не бачыў, каб яна уваходзіла без драпін альбо удараў. Зараз яе асобы занадта залежныя, цёмныя для 6гадовай, выраз яе асобы. Магчыма, што гэта незвычайна, але я не змог нічога прыдумаць лепш, чым проста назіраць і чакаць. Што я магу зрабіць? Як я магу дапамагчы? Я жадаю параіцца з юрыстам, у мяне ёсць свой рахунак. Мой сябар, мне трэба твоё меркаванне наконт гэтага. К. Гордан. Гэта, гэта, вядома, стары Silent Hill, але не той, каб самы стары, таму што гэта Silent Hill 3. Гэта найбольш новы з класічных Silent Hill. Гэтая выява воўк. Выглядае як сабака, але напісана воўк. І ўсё. Лаканічна. Божачкі, як ён файна выглядае, гэты стары Silent Hill. Так, ось яшчэ адныя дзверы. І яшчэ адныя дзверы. Касетнік. Файна, зараз мы паслухаем, што там была за касета. Лісты або некае прапановы. Людзі пачалі выказваць сваё крайняе незадавальненне аб бацьку Вінсенце, які выкарыстоўвае грошы арганізацыю ў сваіх мэтах. Таксама ёсць слых аб тым, што бацька Вінсент вымагаў унёскі ў вернікаў. Гэта сапраўды так? Я не на тым месцы, каб забараняць павялічваць колькасць вернікаў у арганізацыі. Нават калі мы верым у Бога, калі мы аб'ядналіся ў нейкую групу людзей, нашыя таленты не павінны быць абмежаваныя. І у нас павінна быць воля слова дзеля паглыблення нашай веры. Л.С. Л.С. Леонард? Не, хутчэй за ўсё не Леонард. Таму што Леонард Вульф. Это ЛВ. Так, магнітафон. Выглядае нядрэнна. Добра, магнітафон. Do you know about what happened here 17 years ago? You've been here a long time. You must have heard some details. A group of pagans, blinded by earthly desires, spit in the very face of God. They tried to use the seal of Metatron to prevent God's awakening. But God drove the unbelievers away and threw them into the abyss. But due to their wickedness, God was unable to be born properly. And so, she has slumbered ever since in the womb of the Holy Mother until the time of the awakening. That's all that I know. That's it, huh? Well, thanks. Father Vincent, I heard that the Holy Mother has been found. Is it true? Alessa has been found? Did Claudia say that? Yes.
then it must be true. Her sight rarely fails her. Bless the Lord. Maybe it's because of her great faith. But I could never be like her. I wouldn't want to. Nor I. The truth is, Sister Claudia frightens me a little. Well now, let's both show our faith by forgetting about this little talk, okay? Yes, but does that mean this land will finally be the home of eternal paradise? If God wills it, my sister. If God wills it. І гэта зафіксован момант таго, як знайшлі... О, аптэчка файна. Як знайшлі Хізер. Так, гэтыя дзверы мы не зазіралі? Не, яшчэ не. Так, тут хтосьці ходзіць. Ауч! Матка боская, колькі іх тутакі. І галоўнае, навошта? У гэтым пакойчыку, як я зразумеў, няма нічога, акром вялікай колькасці ворагаў. Так бы мовіць, дзякуй вам. О, яшчэ адна картка. Жрыца. А гэта ў нас свечка. Імя Клаудія Вульф, напісанае маленькімі літарамі. Выглядае як яе дзённік. О, дзённік Клаудіі. Лістапад 10. Яна не памерла тады, яна нарадзілася. Я ведаю, гэта сапраўды. Але чаму тады я не знайшла яе? Яны патрабаваліся ў яе сіле, каб пабудаваць рай, шчасце для ўсіх людзей. Яна павінна была перанарадзіцца. Я сапраўды жадала пазнаёміцца з ёю. Лістапад 14. Прачытала кнігі хвалы. Жадаю падзякаваць бацьку за тое, што купіў мне гэту бескаштоўную кнігу. Я знайшла тое, што шукала, як абудзіць Бога. Але гэта занадта жорстка. Ці змагу я выкарыстаць гэта, калі ўбачу яе? Лістапад 16. Памятаю, у мяне быў вольны цэлы дзень, я прачытала найноўшую гісторыю уцекачоў і маленькія рабы, эксплуатацыя дзіцяці. Я не жадаю быць простым назіральнікам у гэтым міры. Зараз я нічога не магу, і гэта так непрыемна. Гэта пакойчык Клаудіі, так. Гэта што? Састарэлая віншавальная картка. Happy Birthday. Маленькая Клаудія з 6-годдзем. Кахаю цябе як сапраўдную сястру. Твая назаўсёды. І гэта картка, якую падаравала ёй, відаць, Алеса. Жосць. Так. Ух. І мы даследавалі гэты калідорчык цалкам. Я нагадаю, у чым зараз нашая задача. На гэтых 2 паверхах нам трэба знайсці яшчэ 2 карткі Таро. У нас ёсць высокая жрыца, месяц і вока ночы. Жосць. Зараз мы пойдзем захаваемся. Ну, пераклад увогуле вясёлы. Адзін з найбольш заўважных прышпілаў гэтага перакладу
Гэта зараз прадэманструю. Усюды у тэксце, у тым ліку у словах герояў, выхад гучыць як экзіт. То бок выйсці тут экзітаваць і усялякае гэткае. То бок гэта не столькі трасяністы, колькі аўтарскі, так бы мовіць. Так, а куды далей? Вось мы зараз захаваліся, і я хачу яшчэ раз зайсці ў той пакойчык з велічэзнай колькасцю непрыемных жэўжыкаў. Пабегаць ад іх і упэўніцца, што ў гэтым пакойчыку нічога няма. Вось яны. Іх тут 4. У кутах пуста. Ауч, боляча. Пуста. Ну так, нібыта пуста. Абсалютна пусты пакойчык, у які трэба зайсці, проста каб памерці. Непрыемна, так бы мовіць. Так, гэта тое захоўванне. Ну так, 3 карткі. А, і там, дарэчы, яшчэ ж кніжка, якую нам даў Вінсент. Вялікая кніга ўзяла ў Вінсента ў архівах. Што ў нас тут напісана? А, пра пячатку Метатрона. Гэты магічны квадрат з захоўным і рассельвальнымі уласцівасцямі, названы Верун 7 Хрест, альбо медальён Метатрона. Ён дасць вынік незалежна ад таго, якая мэта. Такім чынам, тут вельмі важны прафесіяналізм ліцейніка. Цяжка кіраваць, таму звычайна не выкарыстоўваецца. Вось чаму завецца ён Метатрон пасля анёла Метатрона, альбо Метратрона, таксама вядомага як агент Бога. Ні халеры не зразумела, але дужа цікава. Так, касету мы паслухалі. Бляха, а цяпер прарывацца праз гэты пакойчык будзе нашмат цяжэй. Уа! Але ў мяне атрымалася. Ух! Усё, пакідаем тое месца назаўжды. Зараз зойдзем у званіцу, захаваемся тутака. Вось гэта будзе наш захоўвальны пакойчык. Так. Цяпер вяртаемся. А, і вяртаемся мы вось сюды. Там мы былі, там мы былі. Нібыта ўсё праверылі. Ля, якія гукі. Што тут яшчэ хтосьці цяпер ёсць? А, не, гэтае месца проста пачынае крывіць. Бачыце, як яно расплываецца? Куды мы тут заходзілі? Гэта ліфт, а гэта бібліятэка. Давайте забежим яшчэ раз туды. Шо? Паверхам ніжэй штосьці дужа злое бегае.
Ну тут дакладна ўжо хутчэй за ўсё нічога няма. Все, што маглі, мы адсюль забралі. Таму зараз ідзем у ліфт. Ні халеры незручна. У гэтым фактычна сэнс сайлент-хілаўскага кіравання, каб табе было прыгожа, нязручна і страшна. Не, я ж кажу, яно лепей, калі від з вачэй, але яно літаральна пужае. Гэта просто трошки розныя падыходы да справы. То бок, калі яно з вачэй, я знаю, як гуляецца Silent Outlast першы. Калі яно гуляецца з вачэй, то яно нібыта эфект прысутнасці дае. Гэта факт. Але гэта таксама добры падыход, таму што яно дае эфект наадварот. Эфект таго, як назіраюць за табою. І гэта дуже трапна адносна Silent Hill, таму што Silent Hill ён сапраўды заўсёды назірае за табою. У гэтым сэнс гульні. Трэба зазірнуць яшчэ ў гэты пакойчык. Тут у нас ёсць два ворага. Дуже-дуже небяспечных. Так, яшчэ раз патыркаемся у гэтых мертвякоў. О, картка. Гэта вось тая картка, якую мы не заўважылі. І гэта было дарма. І добра, што мы за ёй вярнуліся. Outlast першы па-свойму прышпільны. Але мне заўжды, як я ўжо 500 мільёнаў разоў казаў, мне ў першую чаргу важныя сеттынгі, а сеттынг у Outlast'е, ну да. Так, куды нам зараз бегчы, дарэчы? На гэтым паверсе не той, каб шмат чаго, в смысле, куды зазірнуць. Магчыма, нам трэба зайсці яшчэ раз у той вось тупік. Хутчэй за ўсё, там я забыўся на картку. Бамбіза? Я дакладна памятаю, фактычна двойчы мне спадабаліся моманты ў Outlast'е. І абодва гэтыя моманты у дапаўненні. Это вось той галоўны босс дапаўнення, той, што партны. Там і лакацыя з ім цікавая, і сам ён цікавы. І ў гэтым жа дапаўненні больш-менш цікавае сумяшчэнне лакацый і ворага. Гэта кухня, там, дзе жыў канібал. То бок, ось гэта адчуваецца як частка сеттынгу. То бок, ёсць вораг, які жыве ў нейкім сваім асяроддзі, і гэта вось утварае нейкую атмасферу вакол пэўнага месца. І гэта вось усё, больш там нічога гэткага цікавага і няма фактычна. Так. Бяжым. Оп, прабеглі. Зараз, дарэчы, нам трэба будзе яшчэ раз... Ау, сэнсі, не падай, ты шо? Яшчэ раз трэба будзе менавіта прабегчы па таму калідорчыку з вялічэзнай колькасцю непрыемных жэўжыкаў.
Пасля гэтага можна будзе захавацца. А, не тая дзвер, выбачаюся. Пробегли. О, не падай. Пробегли. О, пробегли. Здаецца, нават не страцілі, не страцілі здароўе, божачкі. Як прыемна гэта чуць. А, вось тут мы зараз захаваемся. І потім глядзець у пошуках апошняй карткі. І мне не падабаецца тое, як утвараецца страх у Outlast'е. То бок больш за ўсё гэта звычайнае нуднае мяса плюс скрымеры. А гэта, выбачце, ну зусім нуда. А, вось эта дзвер, што нам патрэбная. Бяжым. Оп. Вось гэты калідорчык. Я там заглядзеўся на монстра і, магчыма, не заўважыў, магчыма, тут ёсць картка. Не, няма карткі. Няма? Ну, вось у гэтым месцы выгляд. А, тут бач сляды. Схаваная дзвер. Гэта ўжо другая схаваная дзвер на гэтай лакацыі. І вось менавіта дзякуючы кінематаграфічнаму выгляду, то бок камера максімальна не з вачэй, гэты момант спрацаваў больш-менш нармалёва. Таму што калі бегаць з ракурсам з вачэй, то бок ад першай асобы, зрабіць нейкі акцэнт на вось гэтую падказку было б фактычна немагчыма. Ну, ці рабіць якой-небудзь вязьмярскі зрок. Гэта было б максімальна нудна. А тут гэта ўспрымаецца, як нібыта сам Silent Hill нам падказаў. Матка боская. Які пакойчык. У гэтым пакойчыку відавочна Алеса выжывала пасля пажару. О, ампула, гэта добра. І яшчэ штосьці. Кніга і апошняя картка. Дурань. Аглафотыс. Чырвоная вадкасць або крышталь, падобны на кроў. Паводле Кабалаху, імя ўзята ад травы, якая можа выганяць духаў, кажуць, расце ў арабскіх пустэльнях. Можа выкарыстацца дзеля абароны ад д'яблаў. Моцная, але рэдкая, вельмі цяжка знайсці. І гэта зноўку спасылка на першую частку Silent Hill. Там можна было атрымаць добрую канцоўку выключна, калі знайсці гэты аглафотыс і выкарыстаць яго. Першая частка ў гэтым сэнсе нашмат складаней. Глядзіце, як нас рыхтуюць да бітвы з босам. Гэта будзе жорстка. Асабліва ўлічваючы тое, колькі я страціў рэсурсаў
Дарэчы, сляды зніклі, а наперадзе ў нас зараз ляжыць вораг, якога хутчэй за ўсё абысці нельга. Гэта непрыемна, але паспрабуем. Ух, праскочылі. І гэта ўжо жукаў стала больш. Фух. Захоўваемся, і зараз будзе ў нас галаваломка. Апошняя галаваломка ў гульні. Хутчэй за ўсё гэта будзе максімальна непрыемненька. І гэта на сярэднім узроўні складанасці. А вось гэтага журналу тут не было. А, гэта што вось унізе там намалёвана, гэта... Вось гэта малюначак дэмана, мы яго ўжо разглядалі, а гэта ў нас конь? Ух. Дык вось, галаваломка. Навошта я сюды палез? Не разумею, таму што спачатку трэба перачытаць падказку. Халера, гэта трэба пазначаць неяк. Я нават возьму сваю нататкавую дошку, каб на ёй штосьці пазначаць, таму што, гэта будзе няпроста. Дзверы, вядома, трашчаць, але яны варта дужыя. Сакрэт схаваны, што з дзвярыма, 5 чарадзейных картак, калі хочаце ведаць, што рабіць з гэтымі карткамі. Першая рэч, якую вы павінны ведаць, то, што павінна быць у кожным вочку. То, што павінна быць у кожным вочку. У кожным вочку. Што гэта значыць, не ведаю. Магчыма, у кожным куце? Але гэта нават не палова загадкі. Першыя 3 будзе вельмі цяжка размясціць. Відавочна. Уверх галавой чалавек пад зямлёй. Справа ад яго, злева ад яго нікога. Так, уверх галавой чалавек пад зямлёй, злева справа пуста. Прыняў. Пакіньце яго ў супакоі, яго слёзы занадта блакітныя. Месяц над небам поўны або палавіністы, ён высока. Месяц у верхняй палове. Месяц зверху. Мігатлівае святло падобна кароне у галаве блазана вар'ята. Блазана. Што гэта значыць? Карацей, святло. Корона у галаве блазана. Окей, далей. Ваше превосходительство, молится Богу ушей. Вы думаете, что можете распавесці мне, чаму вы заўсёды глядзіце ўверх на начное небо? Што гэта значыць? Ні халер не зразумела. Што у вас ёсць зараз? Вы не забыліся? Адна кропка апоры, не адпускайце яе. І зараз апошняе, пакуль вы не атрымалі кухталя, яшчэ адзін намёк, каб дапамагчы вам утрымацца на дарожцы. Страшная і ненавісная гэтая рэч уначы. Лепш будзь акуратная. На іншае ты не маеш права. Звярні налева, і ты ўбачыш гэта.
Ну, тут ёсць гэткія прышпілы. Я заўважаю. Падчас праходжання мы шмат чаго заўважылі. Так. Ага, вось. Давайте глядзець. У нас ёсць картка жрыца. Картка дурань. Павешаны чалавек, вока ночы і месяц. Вось месяц мы бахнем сюды. У нас пазначана, што месяц зверху. Павешаны няхай будзе ў сярэдзіне. Не, няхай ён будзе знізу. І вакол яго нікаго не мусіць быць. Не. Тут мало таго, што таро, так яшчэ і таро трошкі асаблівае. Тут нам адразу распавялі, што насамрэч картак таро трошкі больш. І вось у нас тут ёсць сакрэтныя, якіх няма у стандартным наборы. Так. Дурань. Там штосьці было пра тое, што святло карона ў галаве блазана. Ну, дурань у нас дакладна блазан. А я ведаю, што частка ёсць, а часткі няма. Варыянтаў гэта размясціць насамрэч да халеры. Таму хутчэй за ўсё мы тут надоўга. Окей. Відаць, я занадта вумны для сярэдняга ўзроўню складанасці. Беларускія этнічныя таро я маляваць дакладна не буду. Калі я буду маляваць таро, гэта будзе мышапавучае таро. Але аднойчы я яго абавязкова намалюю. Так, ну, разабраліся занадта хутка нават, таму захоўваемся. І зараз будзем біць боса. Мы падышлі да самага канца. Ля капцы. Кіраваць максімальна нязручна, але халера ўражвае. Ля, вы паглядзіце на гэты вентылятар. Вось гэткая вентылятара мне дакладна не хапае ва Вроцлаве. Вітанкі, Лорен, так, яшчэ стрымлю. Мы сёння скончым гульню, у нас засталося толькі забіць боса і паглядзець, чым скончыцца гэтая гісторыя. Трошкі нечакана. Гісторыя скончылася з тым, што вылецела гульня. Зараз я яе перазапушчу.
Трошки нечакана, але бывае. Тэхнічная канцоўка, ну. Так. Добра, што мы захаваліся літаральна вось зараз. Усё працуе. Так, нібыта нічога не згубілася. Дзе вы там? А, вось тут така. Вяртаемся ў гульню. Ну, насамрэч, гэта ўсяго толькі другі раз за ўсё гэта праходжанне, калі гульня сламалася. Пры тым, што гульня старая, гэта насамрэч добры результат. Магло быць нашмат горш. Эйдь. Спроба номер 2. What do I want? Well, for the two of you to die, that would be nice. Then I could relax. When did you stop believing in God? God lives. Just look around you. But I do believe in her. In my own way. I fear her, and I adore her. But I haven't lost my mind like you. You think that this is the work of God? Isn't this all nothing more than your own personal nightmare? Just like Alessa 17 years ago? If this really is the work of God, then I'd say she has lousy taste. You mock God? Traitor. You will go to hell. Not that again! Who do you think you are, claiming to know God's will? Go home, Vincent. Home. This church is my home. I built it with my power. The power of money that you view with such scorn. Although I admit that this atrocious scenery is all yours. If you continue to get in my way, Then you kill me? Well. Well. The guest of honor has arrived. Let's get this party started. Heather, go ahead and kill this crazy bitch. This demon who claims to speak for God. The time has come. You can kill her now. you'll go to hell! What did you do? Nothing important. You're not going to run? I guess this is the end. No, the beginning. As Vincent said, the time has come. Alessa, I'm saddened that you didn't agree to this on your own. But I thank you for nurturing God with all the hate in your heart. It's time for mankind to be released from the shackles of sin which bind them. But a god born from hatred can never create a perfect paradise. Happy people can be so cruel. Is it so hard to believe that sympathy could be born out of pain and suffering? Why do you reject God's mercy? Why do you cling to this corrupt world? You know that only God can save us.
too? Happy ending? I'd rather go to hell. No, I don't expect to be saved. And that's fine. Alessa, my dearest. For the pain that I've caused you, I deserve no mercy. Even if it was to save mankind. It was too deep a sin. It was hubris for me to try to hasten the day of her arrival. Sacrifices were made. And those are my sins. If you feel so guilty about it, why don't you go to hell? Heather, use the seal. Vincent? The seal of Metatron? Now your stupid dream is over. Oh, that's just a piece of junk. What do you think you can do with that? Do you really think it can kill God? I'm sorry to see you fell for my father's foolishness. What? You're pathetic. But God loves even you. Now, Alessa, there's nowhere else to run. Just accept it, Alessa. The pain will disappear. I've been waiting so long for this. Even as a child, I knew I would see the coming of this day. I knew I would be a witness to it. Judgment Day. Alessa? Shut your stinking mouth, bitch! Гэтая гульня літаральна створана, каб яе нарэзаць на всялякія мемы. Тут столькі ўсяго можна нарабіць, просто капцы. Як нам трошки раней ужо падказалі, вось гэтая чырвоная таблетка, то бок пігулка, насамрэч аглафотис. І нам трэба яе зараз праглынуць, каб зрабіць, так бы мовіць, аборт. What are you doing? Dad.
She swallowed. What is this? Looks like God didn't make it. Stop! God is... Claudia! Lessa, you cannot kill God. I will birth God. If you can't do it, Alessa, I will. Claudia! Claudia! Который раз нагадаю, што Silent Hill 3 гэта хорар пра жаночыя страхі. І найгалаўнейшы страх, які нам тут зараз паказалі толькі што, гэта страх нараджэння. І ў якасці галоўнай антаганісткі у нас Клаўдія, гэта літаральна вось гэтая жанчынка, якая кажа, што трэба абавязкова нарадзіць, гадзіннік тацікае. І галоўны алтар гэтай цэрквы, ён выглядаў як жаночая похва. І ў момант нараджэння галоўнага боса гэты алтар разарвало. Максімальны ўзровень сімвалізму просто ва ўсе бакі. Дарэчы, захоўванне-то даволі далёка. Набойчика у нас няшмат. Босс даволі складаны. Гэта будзе капец. Can't be dead. I was gonna kill you. This is God? Капцы. Так, ну вітанкі, бог. Чым у цябе будзем шмаляць? Аўтамата у нас няма. У нас трошки ёсць дробавіка. Але дробавік... Ох. Ох, ох, ох.
Нам трэба навучыцца ўхіляцца ад гэтай лухты, таму што яна неяк хутка бегае. Эу, ты будзеш спускацца ці не? Гэтая халера хутка бегае і больно б'е. Я двойчы пад яе папаў і ўжо амаль што забіты. Хутчэй за ўсё трэці я не перажыву. Гэта непрыемна. Так. Ауч! Так. Трэба прыстасавацца, каб бегаць па гэтай арэне. Мне неяк трошкі нязручна. Глядзіце, нас захавала непасрэдна перад босам. Дужа зручна. Дзякую. Яшчэ раз паглядзім. Добра, што не трэба будзе бегаць туды-сюды. Can't be dead. I was gonna kill you. This is God? Так, у нас усё яшчэ катана. Так, пакінем дробавік трошкі на пазней. Спачатку будзем карыстацца пісталетам. Колькі у нас набойчыкаў? 82. Не той, каб гэта шмат насамрэч, але гэта і не той, каб мала. І ён даволі дальнабойны. Так, ад гэтай лухты больш-менш зручна ухіляцца. Оп, ухіліліся. Вось у гэтай моманты, хутчэй за ўсё, можна падбягаць і лупашыць якой катанай, але, шчыра кажучы, мне сыкатна. З часам колькасць гэтых вогнелухт будзе павялічвацца, і мне будзе больш балюча. О, вось ужо іх дзве. Мяне ўжо пакалечыла трошкі. Дарэчы, мне прыйшла ў галаву ідэя. Трэба камбінаваць зброю. То бок пісталетам можна збіваць, каб яна нахілілася, а потым, калі яна ўжо ўпадзе, шпуляць драбавіком. Вось гэта будзе дакладна лепш. Ось яна ўпала. Бярэм. Можна, дарэчы, адразу перазарядзіцца, узяць драбаш. І ось тут уже драбавіком.
Ауч! Але з дробовиком трошки цяжэй бегаць. Холера. Гэта я не улічыў. Ауч! Поймаў усё, літаральна ўсё. І, а ты ўвогуле не бегаеш з дробавіком ці што? Ці я гэта? Ён такі цяжкі? Всё, капец. Так. Дробавік трошки не варыянт. Як я і казаў, гэта будзе не хутка і не з першага разу. Що у нас яшчэ ёсць? У нас ёсць электрашокер, які нам аніяк не дапаможа. Ну, у сэнсе, я зняў пісталет ці што? Увогуле без зброі вырашыў пастаяць. А чаму не? Паспрабуем стратэгію з дробавіком. Ды можа бегаць, а чаму яна перыядычна не бегае? Перыядычна проста адмаўляецца перасоўвацца. Ауч! Боляча. І перыядычна проста разварочваецца чамусьці. Што гэта за лухта? Не, дакладна, з гэтай пазіцыі яе трэба збіваць пісталетам. Ухіліліся, чаму ты развярнулася, незразумела. Ауч! Не ухіліўся. Пакуль што, вось чаму цябе разварочвае? І чаму ты... А, яна стамляецца. Я неяк забыўся, што ў гэтай гульні у нас ёсць стаміна. Так, ужо 2. Вось гэта я забыўся, так. Трэба трымаць у галаве. Дарэчы, мы ледзь жывыя, ці быць? Так, мы ледзь жывыя, давайте пахілімся. Ну навошта, навошта? Бегать няспынна нельга, таму што у нас скончваецца стаміна. Ауч! А вось чаму нас перыядычна разварочвае, вось гэта пытанне. Зноўку мы ледзь жывыя.
бахнем апошнюю ампулу. Эканоміць сэнсу ніякага няма, таму што гэта фінальны босс. Ауч! Больно. Хутчэй за ўсё яшчэ прыйдзецца яго дабіваць рукамі, таму што набойчыкаў нам дакладна не хопіць. Ну чаму ж ты не пабегла? Бежи. Не побегла, ну и развернулась. Вот чему я ее разворачиваюсь, это максимально цікавое питание. І, дарэчы, патрэніравацца ўжо няма магчымасці, таму што ўжо канец гульні. Хутчэй за ўсё яе разварочвае, так, сапраўды разварочвае, калі націснуць права і лева адначасова. Чаму я націскаю права і лева адначасова, гэта трошки іншае пытанне. Так, ухіліліся. Ухіліліся. Файна. Як мага менш бегаем для таго, каб як мага менш вытрачаць стаміны. Эу, в сэнсе. Ауч, не ухіліўся. Шкада. Мы наносім пашкоджанне толькі калі шпуляем літаральна ў галаву. Ауч, ну зноўку патрапіў пад гэтую лухту. Калі мы вось гэтак збіваем, гэта проста кладзе яе на падлогу, а пашкоджанняў не наносіць. Бежим. Ау, все одно зачапила. Холера. Зачапила? Так, зачапила. Падай. Теперь берем знову драбаш. Ухиляемся.
Ухилилися. Файно. Поклали. Ухиляемся. Ухіліліся. Гэта пакуль што толькі адна гэтая халера ходзіць. І гэта добра. Пошла холера. Ухилилися. І, до речі, набойчики до дробовика у нас скончились. Ну, то засталася апошняя обойма. Маем гэта на увазе. Ухиляемся? О, уже две ходить. Ауч! Я ж ухилился. Ухилился, але все одно трошки спотыкнуўся. Так, холера упала. Дробаш. Ухиляемся. Ну, на что. Не подыходим. Не тре разворачиваться, не тре. Подыходит занадто близко. Воу. Хух, потненько. Ухиляемся. Ау, не ухилились. ХП знову нема. Використовуємо апошню ампулу. Зброя. Кольки, до речі, у нас набойчиків на пістолет? Мало. 50. Ну, фактично вже можна тільки їх використовувати, тому що ухилилися. Коли раптом виявиться, що у нас не хватить набойчиків, треба буде економити пістолет. Кого так ранять босса и бить его трубой. Лес не потрапил. Все? Что, у меня скончились набои? Так, у меня скончились набои. Капцы! И ХП у меня так само скончились. Ага. По нулям тут такая.
Ну что, будем спробовать сбить катану? Ауч! В спину дало. І нас забило. Ну, до речі, бить катаною в голову виглядає як нібито більш-менш нормальний план. Ось зараз паспрабуем просто перадамажыць, просто станем каля яе, ось гэтак. Хутчэй за ўсё гэта не спрацуе, на халеры. Ауч. На табе ў галаву. Ауч. Колькі мы можем вытрымаць удараў? 3. Вось у нас зараз чырвонае здароўе. То бок 3 удары ў галаву. Ну, по нам рукопашную мы трываем. И теперь як сбить эту холеру? И она по нам литерально не трапляет. Ауч. Так. Ага. Мабыць, я забыўся пра нейкі удар і гэта прапусціў. Ну, але гэта выглядае як план насамрэч. То бок спачатку мы яе расстрэльваем, намагаючы максімальна ўхіляцца. Выпускаем усе набойчыкі з пісталета, а потым просто падыходзім і лупцуем. Што ты робіш? І потым лупцуем катаны. Катана і, дарэчы, дробавіком таксама можна будзе спрабаваць. То бок мы зараз адыходзім максімальна, здалёк выпускаем усе набойчыкі пісталета. Максімальна адыходзячы. Оп, ухіліліся. Ой, якія дурны. Калі ухіляемся, не трэба атакаваць. Ані ў якім разе. Таму што ўхіленне падчас атакі гэта блок. А калі гэта блок, то мы стаім на месцы і не рухаемся. Нарэшце на фінальным босе я разабраўся ў баіроўцы гэтай гульні. Ну, па-першае, лепш позна, чым ніколі, па-другое, мы яшчэ будзем перапраходзіць гэтую гульню на халера зноўку патрапіў на дрэнную канцоўку і на жартаўную канцу, на жартлівую канцоўку. Ухіліліся, ухіліліся.
ухіліліся, ухіліліся. Ухіліліся, ухіліліся. Ухіліліся, ухіліліся. Оп, ухіліліся, ухіліліся. Все, набойчики скончилися. Глядзім, що у нас по ХП. По ХП у нас дренна. Використовуємо ампулу. Беремо катану. І йдемо у гості. Пам'ятаємо, ми триваємо 3 удари. Після гэтага треба з'їсти... О! Не спотребилось. Is that the end? I guess it's time to roll the credits. You're still alive. Heather, what Heather? Oh. Just a joke. You've got terrible I'm taste. sorry. Heather, did You you... don't have to call me that. I'm not hiding anymore. You want me to use your real name? What was it again? Cheryl. The name my father gave me. You gonna let your hair color go back too? I don't know. Don't you think blondes have more fun? Віншую вас, шановне господарство.
мы прайшлі Silent Hill 3 на добрую канцоўку. Ну, пры першым праходжанні можна прайсці толькі на добрую канцоўку, але ў нас ёсць яшчэ дрэнная канцоўка трошкі. Яна там трошкі дрэнная і жартоўная канцоўка. І праходжанні наступныя пасля першага яны адрозніваюцца ў тым ліку тым, што гульня навальвае дадатковага контенту. Напрыклад, другое праходжанне, якое на дрэнную канцоўку, дрэнная канцоўка у нас забяспечваецца агрэсіўнасцю хізер. То бок нам трэба забіваць усіх па чвары. Вось мы па гульні часцей прабягалі міма, а іх можна было забіваць. І пры другім праходжанні гэта прасцей рабіць, таму што у нас ёсць магчымасць іх забіваць. Таму што у нас будзе лазерны меч, бясконцы аўтамат, там яшчэ нешта. Карацей, будзе да халеры весела ўжо заўтра. Яка ж файная гульня, а? І вось гэта першая частка, якая ўвогуле фактычна гэта проста гарадскі хорар. Мы проста ідзем па начному гораду і намагаемся дайсці да хаты. Як гэта халера атмасферна, што піпец проста. Дуже падабаецца. А ў другой палове мы прыязджаем у Silent Hill і нам пачынаюць навальваць увогу сеттынгу. І вось гэта таксама прыемна, але прыемна па-іншаму. Але таксама прыемна. Фактычна, як дзве асобныя гульні адчуваеце. Першая палова і другая. А якая музыка? Заўважце, якая музыка, божачкі. Акіра Ямаока просто боженька. Вось не гэтая лухта, бог, а Акіра Ямаока. І Масахіра Ито, які тут перыядычна раскоквае ў гэтых крэдытцах. Я яго некалькі разоў ужо бачыў. Вось, зноўку Масахіра Ито. Гэта жэўжык, які зрабіў значную частку візуалу Silent Hill. Ён рабіў накіды монстраў, ён рабіў 3D, ён рабіў дизайны інтэр'еру, так бы мовіць, Silent Hill-овскага. Красавельчик. Вось актары. Хізер, Дуглас, Клаудія Вінсент. Усяго за гульню атрымліваецца 4 персонажы. А якая гісторыя, халера? Ну там яшчэ быў это самы Леонард Вульф. Чамусьці яго не напісалі, але галоўны герой фактычна 4. Юзук Акіра Ямаока. Божачкі, які малайчынка. Вялікі дзякуй Сімсайлу за тое, што зрабілі шонайменш 3 штуковыя Silent Hill. Зноўку Акіра Ямаока. Дзякуй, Орел. Пасля гэткага сканчэння будзе проста максімальна прыемна паспаць. Далей мы будзем
мы будем шукаць, да каго пайсці рэйдзікам. А заўтра, нагадаю, у нас пачнецца новае праходжанне Silent Hill 3 на дрэнную канцоўку. Но гэта будзе больш фанавае праходжанне, таму што у нас фактычна будзе лазерны меч светавы з зорных войнаў і бясконцы аўтамат. Гэта будзе вось менавіта весялосць да халеры. Так, да каго мы пойдзем рэйтам? Бачу, там ватафака бегае. І ў яго ўсяго толькі адзін глядач, гэта трэ выправіць. Так, пачакайце, нам там... так, пачакайце, яшчэ не разыходзімся. Яшчэ стаім на месцы, трываем. Чакайце, там нам статыстыку паказваюць. Во. Цяжкасць бою нармалёвая, цяжкасць загадак нармалёвая. Увесь час згубіўся. Хутчэй за ўсё... Карацей, статыстыку нам не паказалі. І нават зорачкі не паказалі. Але вось нам пішуць, што Extra New Game гэта дадатковыя усялякія рэчы. Ось Beam Saber, светавы меч, бясконцы аўтамат і новы гарнітур. Усё. Гэтае пытанне закрыта. Можна ісці ў рэйдзік да ватафакі. Вялікі дзякуй, што прайшлі са мною гэты шлях. Гэта было смачнае праходжанне, проста насамрэч мне спадабалася нават больш, чым рэмейк другога Silent Hill. Ну і паглядзім, што яшчэ будзем праходзіць. А на пакуль усё. Дабранач. Зараз трошкі рэйдзіку і пойдзем адпачываць. Завітвайце заўтра абавязкова. Паляцелі.